Так, здравствуйте, новая каска. Называется «Замыкай». То есть «Замыкай» это, как я понял, с польского «зачиняй» или «замыкай». Ну, то есть закрывай или замыкай. А по-польски звучит «замыкай». Так и называется «Замыкай». Вёз чалавек у горад дровы прадаваць. Даганяе яго пан у брычцы. «Гэй, мужик!» – крычыць пан. «Прэч з дарогі!» Мужик пакінуў воз, сышоў з дарогі і кажа: «Едь, пані, хоть да д'ябла». «Едь, пані, хоть да д'ябла». Пан падумаў, што мужик дурны, не зразумеў яго. «Прэч з канём!» – растлумачыў ён мужику. Мужик выпраг коня, звёў у бок, а воз пакінуў на дарозе. Злаваўся пан на мужика. «Прэч з возам, пся крэў». Это тоже по-польски. «Ну, так бы зразу и отказал», — усмехнулся мужик. Запрог ён коня и з'ехаў з дарогі. Приехал пан у город, пераначаваў, а назаўтра пайшоў на рынок шукаць аўса. Ходзіць по рынку, ды распытваецца, хто прадае авёс. Падышоў да таго чалавека, якога учора дагнаў на дарозе. Людзей на рынку многа, пан яго не пазнаў. «Ці не чуваць тут аўса?» – пытаецца пан у мужика. «Аўса? Але аўса», – гавора пан. «Пачакай, пані», – кажа мужик, – «зараз даведаемся». Узлез ён на воз і верціць носам. Панюхаў і адказвае: «Не, пан, не чуваць». Бачыць пан, жартуе з яго мужик. «Ці не ўчарашні ты?» – пытаецца пан. «Бадай цябе, пані, качкі стапталі», – адказвае мужик. «Можа, мне ўжо гадоў за 40 мінула, а ты кажаш учарашні». Пан злуецца. «Чый ты, мужик?» «Мар'янин». «А хто такая Мар'яна?» «Жонка моя». «А хто у вас старшы?» «Ёсць, пан, у нас адна бабка, Даміцэля. Дык ёй уже гадоў за 100 будзе, яна за ўсіх старэйшая». Плюнуў пан. «Я не аб тым табе пытаю, каго вы слухаеце?» Так бы зразу і сказаў. «Ёсць у нас у вёсцы хлопчык, гадоў 8 ці 9. Ён як пачне іграць на дудачцы, дык вся вёска збягаецца слухаць». «Ды не, тупая, пан, я пытаюся, каго ты баішся». Ёсць у нашага Піліпа сучка паганая. Дык мы ўсе яе баімся. Хто каля Піліпава двара ідзе, палку нясе. Вось жа бесталковы мужик, я пытаюся, хто вышэй за вас усіх. А ёсць у нас, пані, мужик Аўдзей, ён за ўсіх вышэй. Бачыць пан, што з мужиком не згаварыцца. Пачаў у другіх дапытвацца, чый гэта мужик. Дапытаўся і паехаў да таго пана. «Твой мужик з мяне жартуе», – скардзіцца ён пану. Загадаў пан цівуну прывесці мужика на допыт. Прывёў цівун мужика у панскія пакоі. Мужик ішоў ззаду за цівуном і не зачыніў за сабою дзверы. Пан убачыў гэта і закрычаў: «Мужик, замыкай!» «М-м-м!» – замыкаў мужик на весь пакой. Пан аж за галаву хапіўся. «Ну, бачыш, – кажа ён прыезджаму пану, – ён і за мной жартуе, што ж мне рабіць?» «Дай яму розах», – раіць пан госць. «Гэй, цівун, дай мужику розах», – загадаў пан. Прынёс цівун паук розах. Мужик взяў розгі у цівуна за руку, пакланяўся панам. «Дзякуй вам, паночкі, за розгі, яны мне ў гаспадарцы спатрэбяцца». Паны так і аслутанелі, не маглі нічога адказаць мужику, а той взяў розгі пад паху, ты і шусь за порог. Вот и сказки конец. Короче, приколист был мужик. Конкретные вопросы надо задавать, тогда получишь конкретные ответы. Мне так показалось, а он над ними прикалывался, потому что они непонятные ему вопросы задавали. До свидания, до следующих встреч.